Не. Не гусь. Не гусь. Ну? Ну гусь же. Хто скаже, що не гусь? Гэта хутчэй варона, белая. Так, у нас у Беларусі гусь гэта амаль белая варона. Калі ты апошні раз жывую гусь бачу? У мястэчка, гэтак багатай на этнічныя рэлігійныя супольнасці, мы яшчэ не зарулівалі. І гэта і ў без таго шматкультурнай Беларусі. Відзы! Накіроўваемся з Менску ў бок паставаў, потым рушым уздоўж мяжы з Літвой 45 кіламетраў на поўнач, і мы на месцы. Але гэта не адзіная дарога на Відзы. Мясцовыя жыхары захавалі легенду пра іншы гасцінец, з якога ўсё і пачалося. Адна з тых, хто пра гэта памятае, Марыя Куліненка. Спадарыня Марыя, скажыце, калі ласка, а чаму Відзы гэта Відзы? Чаму іх так назвалі? А чаму называлі? Говорят, што ехал какой-то большой, богатый пан. И приехал со стороны Гудутишек, и там горали, что и увидел горку. И назвал, ой, а вез сына слепого. А сын, значит, сказал, татусь, я вижу. Папа, я вижу. И вот он назвал, что Видзе. На жаль, большинство историков с этой прихожей легендой не сгодны. Снобы. Яны кажуць пра фіна-ўгорскае паходжанне назвы мястэчка. Слова «відзы» перакладаюць як «сенажаць», «пакос». Маўляў, паселішча паўстала на адкрытай, незанятай лесам прасторы. Ну, чаму ж не? Гісторыя заснавання відзаў вельмі блытаная. Сцвярджаюць, што тым самым багатым панам са сляпым сынам быў баярын Наруш, пачынальнік роду Нарушэвічаў, што жыў яшчэ за часам вялікага князя літоўскага Жыгімонта Кейстутавіча. Аднак вельмі верагодна, што легенду прыдумалі самі Нарушэвічы. Адзін з іх. Станіслаў Нарушэвіч, кашталян Мсціслаўскі і Смаленскі, паплечнік Радзівілу. Валодаў часткай відзаў у 17 стагоддзі, трымаў у мястэчку кальвіністскую царкву, дзе сам быў прапаведнікам. Сёння аблічча відзаў вызначае найперш велічны касцёл, які ў 2014 годзе адзначае 100-гадовы юбілей. Між іншым, першы каталіцкі храм у Відзах з'явіўся яшчэ на пачатку 15-га стагоддзя праз падтрымку доўгердаў. З тых часоў мястэчка робіцца бастыёнам каталіцкай веры. У розныя часы ў Відзах мелі ўладанне віленскія біскупы, бернардынцы, канонікі рэгулярныя, дамініканцы ды езуіты. З часам колькасць вернікаў на Відзаўшчыне прырасла настолькі, што ўжо і месца ў храме не хапала для ўсіх ахвотных. Вядома ж, касцёл быў маленькі, драўляны, і парафія відзаўская была вялікая, дзесьці каля 12 тысяч чалавек. І гэты касцёл, які потым згарэў падчас вайны, вядома ж, не задавальняў вернікаў. І ішла размова аб тым, вернікі паставілі перад сабой такую мэту пабудаваць для сябе новы прыгожы касцёл. За 10 гадоў грунтоўнага будаўніцтва быў узведзены неагатычны храм нечуваных для Беларусі памераў. Архітэктар праекта найхутчэй Лявон Вітан Дубейкаўскі. Зірніце, вось яго іншы праект, касцёл у Смаленску. Ну просто копія нашага. Давай паганарымся! Лявон Дубейкаўскі, дзеяч беларускага нацыянальнага руху, архітэктар-паэт. Паходзіць з Мсціслаўшчыны. Вучыўся на інжынера і архітэктара ў Санкт-Петербурзе і Парыжы. Кіраваў аднаўленнем касцёлаў у Магілёве, Крычаве, Оршы, Мсціслаўле, Смалянах і Свіслачы. Праектаваў храмы ў Смаленску, Манастыршчыне, Дрысвятах, Відзах і займаўся аднаўленнем кляштара Марыянаў у Друі, консул Беларускай Народнай Рэспублікі ў Варшаве. Дзейнасць відзаўскага касцёла перарвала першая сусветная. Пад Відзамі стаяў фронт. І будынкі мястэчка разам з імі і касцёл моцна пацярпелі. У памяць пра першыя выпрабаванні святыні пасля вайны ў сцены касцёла ўмуравалі снарады, што мы і сёння можам бачыць. Касцёл стрываў і вайну, і здзекі савецкага часу. Тут размяшчаўся склад ільну і збожжа, а потым спартовая зала мясцовай школы. У 1989 годзе святыню вярнулі вернікам. І сёння яна прадмет гонару не толькі мясцовых жыхароў, але і ўсёй Беларусі.
Аднак адметныя гэтыя відзы. І сёння ў мястэчку дзейнічае ці не адзіная ў Беларусі мураваная стараверская малельня, збудаваная за польскім часам. Утульная драўляная праваслаўная царква, і мячэць беларускіх татараў. Менавіта тут знаходзіцца гістарычны мусульманскі цэнтр паўночна-заходняй Беларусі. Даўней у Відзах існавалі пратэстанцкі збор і некалькі юдэйскіх малітоўных дамоў. Ведаеце, Відзы шматэтнічныя. Свайго часу тут жылі нават караімы, а сёння тут месціцца заўважная цыганская грамада. Яны аселі ў мястэчку пасля таго, як у 1956 годзе Мікіта Хрушчоў забараніў ім качаваць. От жэўжык. Жэўжык – вадзяны бажок апякун рэк. Худы дзед невялікага росту, з рудой барадой, доўгай шыяй, маленькай галоўкай, доўгімі маленькімі ручкамі, з даўжэзнымі пальцамі і тонкімі нагамі, але пры гэтым надзвычай дужы, жывы і спрытны. Жыве ён заўсёды на самай глыбіні ў віры. Спрытна плавае ў дзень пад вадою, назіраючы за яе плынню, а ўночы ўздымаецца на паверхню, разганяючы перад сабой хвалі доўгім шастом з двума велізарнымі зубцамі на канцы. Але ніхто не можа яго бачыць, бо ён плавае ў нябачным чоўне і да таго ж затуляецца ад людскіх вачэй. Убачыўшы, што чалавек ці судна тонуць, жэўжык адным узмахам свайго шаста ратуе іх, а таксама утаймоўвае буры і вятры. Яму падпарадкоўваюцца ўсе вадзяныя духі, жэўжыкам часта называюць карліка ці проста хлопчык. Росквіт відзаў прыпаў на мяжу 18 і 19 стагоддзяў. І звязаны ён быў з імем Тамаша Ваўжэцкага, вялікага патрыёта і палітыка, якога шануюць тут і сёння. Што там пра яго? Момант. Тамаш Ваўжэцкі. Прадстаўнік незаможнага шляхецкага роду. Пачатковую адукацыю атрымаў у відзаўскай езуіцкай школе. Праз уласныя таленты стаўся адным з палітычных лідараў Рэчы Паспалітай у апошнія гады яе існавання. Дэпутат 4-гадовага сейму ў 1788-92 годах. Прыхільнік Канстытуцыі 1791 года. Паплечнік і пераемнік Тадэуша Касцюшкі на пасадзе камандзіра паўстанцаў у 1794 годзе. Быў прыхільнікам перадавых ідэй асветніцтва. Яшчэ перад паўстаннем Тамаш Ваўжэцкі скасаваў у сваіх маёнтках паншчыну і вызваліў сялян. А як наспеў час бараніць радзіму, на ўласныя сродкі ўзброіў у Відзах атрад з 300 чалавек і рушыў з ім у бой. Паўстанне пацярпела паразу, і толькі смерць Кацярыны II ўратавала апошняга яго кіраўніка ад смяротнага пакарання. Пасля вызвалення Тамаш дыстанцуецца ад вялікай палітыкі і засяроджваецца на развіцці малой радзімы. Яго аўтарытэт і актыўнасць паспрыялі пераўтварэнню Відзаў ажно ў ваяводскі, а пазней нават у павятовы цэнтр. Жыхары Відзаў шануюць Тамаша Ваўжэцкага і дагэтуль даглядаюць яго магілы. Памятны знак у гонар героя з Відзаў ёсць і ў віленскай катэдры. Дадам, што сядзіба Тамаша Ваўжэцкага месцілася не ў саміх Відзах, а ў Відзах Лаўчынскіх, у некалькіх кіламетрах ад тагачаснага павятовага цэнтра. У другой трэці 19 стагоддзя, дзякуючы серавадародным крыніцам, тут дзейнічаў знакаміты курорт Лазенкі ці Лазенкі, адзін з першых санаторыяў у Беларусі. Сюды прыязджалі не толькі хворыя на рэўматызм афіцэры расійскага войска, аднак і знаны беларускі і польскі паэт Адам Міцкевіч у сядзібу свайго дзядзькі Маеўскага. Не абмінула Відзы і вайна 1812 года. От жытка. Яшчэ 22 ліпеня тут месцілася галоўная кватэра расійскага імператара Александра I і стаўка Барклай-де-Толі. А ўжо праз тры дні тут кватараваў наполеонаўскі маршал Йоахім Мюрат. Адступаць французы таксама вырашылі праз Відзы. І 28 лістапада тут адбылася сур'ёзная сутычка. Значная частка паселішча, эх, згарэла. Аднак прайшоў час, жыццё наладзілася, і ў сярэдзіне 19 стагоддзя Відзы робяцца найважнейшым рэгіянальным гандлёвым цэнтрам. Мясцовыя кірмашы грымелі на ўвесь тагачасны северо-западны край. Тут гандлююць зернем, ільном, свінямі, канямі і асабліва гусямі. Росквіт гусінага... Всё нармальна? Росквіт гусінага гандлю доўжыўся ад сярэдзіны жніўня да сярэдзіны снежня і дасягаў маштабаў 100 тысячаў птушак у год. Потым гусей у клетках накіроўвалі ў Рыгу, а адтуль морам у заходнюю Еўропу.
Немало европейских семей ласывались на роство запеченными с яблоками и черносливом нашими фицовскими гусями. И прошу зауважить, без усяляких маркетологов-мерчендайзеров. На этой гастрономичной ноте завершаем наше подорожье на самый край Беларуси. Как убачить, треба ведать. Теперь вы ведаете. Так наперед, как поклониться могилце наступника Тадеуша Костюшки, помолиться у костёля шедевры Лявона Дубейковского, прогуляться с тяжинками Адама Мицкевича у визах Лавчинских, да и просто нано убачить Беларусь, как моцный складник европейской истории. Вицы! Видзы чакают. Съездили? Так отпишитесь. Сюда. Счастливо.